Узбеки, увидев, что мы реализовали у них в стране ряд очень хороших проектов, это связанных и с машиностроением, БелАЗ, МАЗ и другие наши флагманы, это сфера переработки мясной продукции, это птица Серволюкс, это легкая промышленность, Марк Формель и так далее. Они увидели, что мы серьезные партнеры, и президент Узбекистана выступил с, скажем так, встречной инициативой. В Беларуси они хотели бы реализовать инвестиционные проекты, связанные вот с агропромышленной переработкой в первую очередь. Под эти инвестиционные проекты, естественно, они бы привлекли свои трудовые ресурсы. Это абсолютно не бесконтрольная какая-то миграция. То бок міграцыю будуць кантраляваць, і пры гэтым улады не ставяць на тое, каб вярнуць тых беларусаў эканамічных мігрантаў, у тым ліку, якія з'ехалі пасля 2020 году, а ставяць на міграцыю, на замежнікаў. Чаму так адбываецца? Гэта ўжо прадуманая дзяржаўная палітыка, якая якраз такі прыпадае на той перыяд з 2020 году, прыпадае на перыяд рэпрэсіяў, якія вымусілі не толькі эканамічна актыўныя, яны палітычна актыўныя. Па сутнасці тут няма розніцы, гэта сярэдні клас. Ён яшчэ ўвесь не выехаў, але умоўна тыя 200-250 тысячаў, якія вымушаны былі выехаць таксама з прычыны палітычных рэпрэсій і пагроз, гэта, скажем, залатой клас, так? Гэта залатыя тысячы, гэта спецыялісты, інжынеры, гэта лекары, то бок, магчыма, там некаторыя сферы можна замяніць працоўнымі мігрантамі, але, як я ўжо казаў, калі прыедзе там 100-150 тысяч чалавек, гэта ўжо будзе адчувацца і будзе ўплываць уже на сацыяльныя працэсы ў Беларусі, а так, канешне, Лукашенко не ідзе і не пойдзе, хутчэй за ўсё, на нейкую адлігу, на тую палітыку, якая стварала б умовы для вяртання людзей, бо нават з таго, што я ведаю, з таго, што я назіраю, з размоваў, ужо людзі пасля школаў, то бок моладзь, якая па ідэі павінна была працаваць на развіццё дзяржавы, на развіццё краіны, яна ўжо думае там у 10-11 класах, бацькі, самі вучні, выпускнікі думаюць пра тое, куды з'ехаць, дзе знайсці магчымасці. І калі б тая ж самая Польшча ці Літва стваралі б большыя умовы для прыняцця той жа моладзі, праграмы стыпендыяльныя, то я думаю, што працэс у значнай ступені бы прыспешыўся. Гэта людзі, якія выязджаюць, па сутнасці, шмат у чым у чыстае поле, але матывацыя з'ехаць з краіны вельмі вялікая. Улада не робіць нічога дзеля таго, каб і не зробіць нічога. Трэба разумець, што гэта адмысловая палітыка па дэкультывізацыі беларускасці, па знішчэнню беларускасці, па знішчэнню таго, што ў перспектыве магло б стварыць пагрозу для уладаў. Гэта актыўная моладзь, гэта актыўны эканамічны клас, які ўсё роўна будзе ў апазіцыі да сістэмы. І таму вось гэта трэба выпальваць тое, пра што казаў так званы эксперт, псеўда-грамадзянін Беларусі Гіен, там забіваць, так, просто гэта фейс, твар вось гэтай палітыкі па вынішчэнню беларускасці, а потым, конечно, яны будуць завазіць пачкамі мігрантаў, думаючы так, што гэта спрыяць будзе стабільнасці ўнутранай. Для гэтага пакалення кіроўнай улады, якая ставіцца да Беларусі выключна меркантыльна, пражыць бы нам тут у гэтых умовах яшчэ некалькі год, а пасля нас хоць потоп. Спадар Павел, вось Наталья Качанова казала, што узбекі палюбяць Беларусь. Так, вось улічваючы тое, што улады заўсёды спрабуюць узяць у любую сферу, любых грамадзянаў пад кантроль. Вось Кубракоў кажа, што трэба узбекам там будзе тлумачыць асаблівасці нашага там заканадаўства проста ў аэрапорце. Калі яны пабачаць гэтыя замежнікі, як у Беларусі выбудоўваюцца ўвогуле адносіны з працоўнымі, да і ўвогуле з людзьмі, ці сапраўды яны палюбяць нашу краіну? Гэта ўсё ж пафасныя словы. Можна прыгадаць такіх две вельмі важныя падзеі ў пытаннях так званай легальнай і нелегальнай міграцыі. Яшчэ ў 2017-2018 годзе
пры пачатку там будавання гэтага вялікага камню завезлі кітайцаў. Ім таксама не выплачвалі нейкіх прадпрыемстваў, не выплачвалі заробкі, яны Ішлі на Менск. Так, яны пайшлі на Менск. То бок это зусім яны ўспрымаюць гэтую краіну не з пункту гледжання сістэмы і рэжыму, а з пункту гледжання ўласных інтарэсаў, разумеючы, што за імі там свая дзяржава і яна іх крыўдзіць не дасць. Потым можна прыгадаць так званы завоз мігрантаў у 21-22 годзе нелегальных, штурм на польскую мяжу. Потым чым гэта скончылася? Тым, што даволі моцныя былі рэакцыі таго ж Ірака, так, нават фрахтавалі самалёты, каб вывезці гэтых сваіх грамадзянаў. Даволі моцная рэакцыя сусветнай супольнасці. Так, гэта было звязанае непасрэдна з канфліктам з еўразвязам, але як яны басцяліся па Менску, па парках, у пад'ездах, гэта ўсё прывяло да адваротнага эфекту. І уладам прыйшлося проста вырашаць гэтую праблему, і гэта 10-15 тысяч вывозіць кудысьці. І з гэтым тое ж самае будзе, улічваючы тое, што ўсё ж такі утрымліваць, скажем так, гэта залатая міграцыя. Это тое, што добра там 200 до 1000 чалавек можна падтрымліваць на ўзроўні, выплачваць ім да 700, 700, 1000 даляраў, так, але сама па сабе сельская гаспадарка, і яна не прыносіць хуткага прыбытку. У гэта трэба інвеставаць. Адкуль будуць грошы? Грошы будуць забіраць у беларусаў, якіх лягчэй пасадзіць, якіх лягчэй проста прымусіць працаваць, і проста, калі што, выкінуць з краіны. І знову з размоваў з людзьмі, якія знаходзяцца ў Беларусі, гэта не першы прыклад, калі мігрантам, так званым, працаўнікам, закрываюць рот, падвышаючы заробак. Ёсць пэўныя тэндэнцыі на розных прадпрыемствах, якія паказваюць, што ў сярэднім беларусы адмыслова зарабляюць менш, чым тыя запрошаныя мігранты. І гэтая сацыяльная несправядлівасць, яна будзе спараджаць канфлікты на бытавым узроўні, а потым гэта, канешне, перарасце ў незадаволенасць. Але з таго, што мы бачым, па дзеяннях уладаў, па гэтых выказваннях, ім напляваць на тое, што думаюць беларусы.